Гэта адна дзяўчына. А калі іх 5, як правільна сказаць? 5 дзяўчат ці 5 дзяўчын? Першы варыянт правільны. 5 дзяўчат. Чаму не дзяўчын? Тлумачу. Форму дзяўчыны, дзяўчын у наскай мове мы ўжываем толькі з лічэбнікамі 2, 3, 4. То бок 2 дзяўчыны, 3 дзяўчыны, 4 дзяўчыны. Але 5 дзяўчат, 6 дзяўчат, 7 дзяўчат, багата дзяўчат і гэтак далей. Тое ж самае маем і з дзяўчаткамі. У адзіночным ліку дзяўчынка, у множным ліку дзяўчаткі. Форму дзяўчынкі ўжываем толькі ў спалучэнні з лічэбнікамі 2, 3, 4. 2 дзяўчынкі, 3 дзяўчынкі, 4 дзяўчынкі. Але 5 дзяўчатак, 6 дзяўчатак, 7 дзяўчатак, процьма дзяўчатак і гэтак далей. А яшчэ больш падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі і антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Лічыце дзяўчат і дзяўчатак правільна і гаварыце па-беларуску.